Лукашенко хвалится ядерной зброей и молодшим сыном Миколаем. Премьер Галоўчынка шукае праблемы ў правінцыйных больницах, а прыватныя школы ў Беларусі цяпер можна пералічыць па пальцах адной рукі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 14 чэрвеня. Пераемнік Лукашэнкі, яго малодшы сын Коля, мы звярнулі ўвагу на адну вельмі нечаканую заяву. І зараз вам усё растлумачым. Учора падчас наведвання ваенна-прамысловага прадпрыемства Лукашенко раптам пачаў апраўдвацца за памілаванне Сафіі Сапегі. Маўляў, я не здраднік, але паверце, вы не ўсё ведаеце. Гэта цытата, калі што. Выглядала, што ён звяртаецца да кагосьці з расійскіх прапагандыстаў, якіх абурыла вызваленне Сапегі. Так у выніку і аказалася. Высветлілася, што на сакрэтнае прадпрыемства прыцягнулі расійскую прапагандыстку Вольгу Скабееву, якая пасля там жа запісала інтэрв'ю з Лукашэнкам. Акрамя звыклых ужо фраз кшталту палівання брудам Зяленскага, абраз у бок Польшчы і краін Балтыі, у гэтай размове прагучалі некаторыя цікавыя моманты. Напрыклад, Лукашенко сам згадаў свайго малодшага сына Мікалая, прычым у вельмі нечаканым кантэксце. Па словах Лукашэнкі, Коля меў важную ролю ў арганізацыі перамоваў Украіны і Расіі, якія праходзілі ў Беларусі. Арганізаваць тэлефонную размову з Зяленскім нібыта дапамог якраз Коля. А цяпер Мікалай вучыцца ў Кітаі, у Пекінскім універсітэце, але працягвае казаць пра неабходнасць перамоваў, запэўніў Лукашенка. Тут адзначым два моманты. Па-першае, цікава, чаму Коля Лукашенко раптам апынуўся ў Кітаі. Ён, нагадаем, летась паступіў у БДУ, дзе вывучае біятэхналогіі ў рамках сумеснага праекта па супрацоўніцтве паміж Кітаем і Беларусю. Таму тут магчымыя два варыянты. Коля ў Кітаі часова, можа, якраз у межах гэтага сумеснага праекта. Альбо Лукашенко выслаў свайго улюбёнца падалей ад бяды, бо Беларусь усё ж удзельнік вайны, і далейшае навучанне Мікалай працягне ўжо не ў Мінску, а ў Пекіне. Акрамя таго, здзіўляюць словы Лукашэнкі пра ўдзел Мікалая ў перамовах. Тут нават не важна, праўда гэта ці не. Важна, што Лукашенко гэта прагаварыў. Няўжо ён пачаў ляпіць 18гадоваму Колю імідж нейкага дзяржаўнага дзеяча? Гэта можа сведчыць у першую чаргу пра тое, што Лукашенко разлічвае ў будучыні перадаць уладу менавіта малодшаму сыну. Пры патрэбе зноў падкруцяць канстытуцыю, прапішуць там, што трэба, і наперад. Пакуль ніякіх іншых пацверджанняў такой тэорыі няма, і мы проста разважаем услых. Але варта пільна сачыць за падобнымі трывожнымі сігналамі. Акрамя сына Колі, Лукашенко нагаварыў Скабеевай і пра ядзерную зброю. Ён запэўніў, што Пуцін да выкарыстання чырвонай кнопкі цалкам гатовы. Па яго словах, калі Пуціна загоняць у кут, то тады чакайце, націсне абавязкова. Акрамя таго, Лукашенко пахваліўся, што некаторыя ядзерныя ракеты Беларусь нібыта ўжо атрымала. У нас ракеты и бомбы мы получили от России. Бомба в 3 раза мощнее, чем Хиросима и Нагасаки. Но там больше 80 тысяч мгновенно погибло, 250 от одного удара. А это одна бомба в 3 раза мощнее. Это, я не знаю, под 1 миллион человек погибнет сразу. Праўда, узгадняць іх выкарыстанне Лукашенку ўсё ж прыйдзецца з Пуціным. Слушайте, если начнется война, я что, буду смотреть по сторонам? Да нет. Снял трубку, где бы он ни был, он снял. Он позвонил, я снял трубку в любой момент. Даже вот сейчас. Поэтому, что тут за проблема согласовать нанесение какого-то там удара? Это не вопрос. Тут спорить даже нечего. А тут мы уже договорились. Пусть враги, Оля, трепещут. Але пакуль Лукашенко хваліцца магутнасцю бомбаў і згадвае Хірасіму, не варта забывацца. Праз размяшчэнне ў нас ядзернай зброі Беларусь і сама становіцца мішэнню і законнай цэлю для ядзернага удару ў адказ. Так што Лукашенку варта б не выхваляцца пуцінскімі бомбамі, а непакоіцца, як бы Хірасіма не адбылася на нашай беларускай зямлі. Пакуль Лукашенко рэкламіруе малодшага сына і пагражае ядзернай зброяй, яго чыноўнікі працягваюць выконваць лукашэнкаўскія жа даручэнні. Прэм'ер-міністр Галоўчынка праінспектаваў бальніцы Барысава. І карціна наступная. Вялікая праблема – недахоп кадраў. Не хапае хірургаў, спецыялістаў у аддзяленні рэанімацыі і інтэнсіўнай тэрапіі.
Таксама моладзь не хоча заставацца ў Барысаве. Калі скончваецца размеркаванне, большасць маладых дактароў з'язджае, хаця ўлада і хваліцца высокім заробкам у 2800 рублёў. Вось толькі такая зарплата – гэта для тых, хто працуе на 1,5 стаўкі і больш. Ёсць праблемы і з абсталяваннем. Напрыклад, 6 дэфібрылятараў 4 не працавалі з-за адсутнасці батарэек. Плюс не выконваюцца пратаколы лячэння. У выніку пра праблемы рэгіянальнай медыцыны чыноўнікі будуць гаварыць на чарговай нарадзе. Колькі ў Беларусі засталося прыватных школ? Роўна 5. Пра гэта расказаў першы намеснік міністра адукацыі Аляксандр Бахановіч. Пасля ўступлення ў сілу закона аб ліцэнзаванні ў цяперашні час толькі 5 прыватных школ атрымалі спецыяльны дазвол і ажыццяўляюць адукацыйную дзейнасць. Гэта 3 школы ў Мінску і 2 ў Мінскім раёне. Агульная колькасць навучэнцаў, у якіх складае каля 1000 чалавек. А на гістфаку БДУ знішчылі пано з выявай Кастуся Каліноўскага. На ім у поўны рост быў адлюстраваны сам Каліноўскі і паўстанцы-касінеры на заднім фоне. У ніжняй частцы пано была змешчана цытата з верша «За ўсё», напісанага Янкам Купалам у 1926 годзе. «Я адплаціў народу, чым моц моя магла, зваў з путаў на свабоду, зваў з цемры да святла». Акрамя таго, знішчылі і пано па матывах твораў Янкі Купалы. Гэтыя пано, хутчэй за ўсё, не маюць ніякага дачынення да гістарычнага факультэта і дасталіся яму ў спадчыну ад філфака, які займаў будынак з 57 па 92 год. Ці мелі гэтыя савецкія пано нейкую мастацкую каштоўнасць – спрэчнае пытанне, але ж можна было перадаць іх у нейкі музей ці хаця б прапанаваць жадаючым, якія б дакладна знайшліся. Але ж не, пано раскалацілі і выкінулі на сметніцу. Лукашенко забараніў неабгрунтавана выклікаць беларусаў у міліцыю і КДБ, але ёсць нюанс. Патлумачым. Яго новы указ уносіць змены ў дырэктыву аб дэбюрократызацыі дзяржаўнага апарата. Сярод іншага, там ёсць такі момант. Выключыць выпадкі неабгрунтаванага выкліку грамадзян і юрасобаў у суды, міліцыю, органы КДБ, пракуратуры і гэтак далей. Таксама выключыць знаходжанне асобаў у названых органах звыш часу, неабходнага для вытворчасці працэсуальных дзеянняў. Гучыць усё гэта прыгожа, але ёсць адзін нюанс, пра які варта памятаць. Палітычныя справы гэта не закране. Для людзей, не згодных з Лукашэнкам, закон працуе інакш, а дакладней часам не працуе увогуле. У Астраўцы рэгулярна праходзяць суды над затрыманымі пасля вяртання з Літвы. Праваабаронцы вясны кажуць, што калі супрацоўнікі мытні знаходзяць падпіскі альбо рэпосты з экстрэмісцкіх рэсурсаў, людзей затрымліваюць і адвозяць у РАУС, дзе супраць іх складаюць пратаколы. Не заўсёды даюць суткі, некаторых караюць штрафамі, а таксама канфіскуюць тэлефоны. Такія справы разглядаюць па некалькі разоў на месяц. Пакуль унутры Беларусі закручваюцца гайкі, зарабляюць на гэтым нашыя суседзі. Так, беларусы сталі аднымі з найбуйнейшых інвестараў у Польшы. Аб гэтым пішуць польскія медыа. Толькі сёлета там стартавалі 12 праектаў з беларускімі каранямі. Для параўнання, другая па гэтым паказчыку краіна – Германія. Пакуль яе вынік 5 праектаў. Інвестары з Беларусі плануюць яшчэ 33 праекты ў Польшчы амаль на 48 мільёнаў еўра. Гэта ставіць іх на другое месца ў спісе пасля інвестараў США. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.